Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Вось у нас ужо заканчваецца палова чэрвеня, да, другая палова пачалася. Ну, абяцалі нам анамальнае жаркае лета, ну, пакуль мы яго не дачакаліся, пакуль нас дождчыкі, да, на радасць дачнікам ідуць. Як мне сказала адна дасведчаная дачніца, што гэта вельмі добра з аднаго боку, што ў чэрвені ідуць дажджы. Што рэвалюцыі, вось такія карэнныя змены у жыцці грамадства, яны, канешне, карэнным чынам мяняюць жыццё людзей. І ў ходзе гэтых рэвалюцый з'яўляюцца людзі, якіх лёс выносіць, так скажам, наверх, да? І яны становяцца вядомымі. І мы з вами казалі, што пачатак 20-го стагоддзя гэта перыяд, калі фарміруюцца палітычныя партыі, плыні, рухі, яны прадстаўлены рознымі палітычнымі сіламі, і нават у адной партыі могуць быць абсалютна розныя плыні. Гэта як РСДРП, бальшавікі, меншавікі, як эсэры, левыя, напрыклад, эсэры, якія там стваралі баявыя арганізацыі эсэрскія. І Гершуні быў, так скажем, тым, хто ўзначальваў гэтыя баявыя групы. І сярод гэтых людзей, пра якіх мы ўжо казалі, да, той же самы Сталыпін, той же самы Ленін, былі тыя людзі, якія потым будуць рабіць свае палітычныя кар'еры ўжо ў савецкай краіне, але іх, так скажем, усё, што было з імі звязана, менавіта звязана з падзеямі лютаўскай і кастрычніцкай рэвалюцыі. І вось пра двух такіх, а можа больш, калі паспеем, людзей я б хацела вам сёння і прыгадаць. І адным з такіх людзей быў Фелікс Дзяржынскі. Фелікс Эдмундавіч Дзяржынскі, чалавек вельмі з цікавым лёсам і з чалавек, у якога існуе некалькі варыянтаў біяграфіі. Такая афіцыйная біяграфія. Ну, я думаю, што вы ведаеце, што менавіта ён стаў аўтарам вось гэтай фразы, што ў чэкіста павінна быць гарячае сэрца, чыстыя рукі і халодная галава. Да? І па паходжанню Фелікс Эдмундавіч Дзяржынскі паляк, і ён сям'е Дзяржынскага, так скажем, сям'е Дзяржынскіх жылося вельмі непроста, таму што ў сям'і было 8 дзяцей, і трэба было шукаць грошы для таго, каб, ну, так скажем, весці той узровень жыцця падтрымліваць, які неабходна было падтрымліваць, вось сыходзячы з паходжання, да, вось гэтага шляхецкага паходжання. І самы светлы момант у жыцці Фелікса Дзяржынскага гэта была мама. Я не ведаю, знайшлася, што я фотазнак. Гэта была мама, якая вельмі шмат часу давала дзецям, Алена Ігнаціўна і бацька Эдмунд Руфін Осіфавіч. І шмат было клопата, ну, 8 дзяцей, да, трэба было даглядаць за дзецьмі, весці гаспадарку, і ўсё ж такі маці знаходзіла час для таго, каб, скажем, прысвячаць яго дзецям. І шмат, ну, і праз гады Дзяржынскі прыгадваў маму вельмі-вельмі пяшчотна. Мама наша бессмертна в нас, она дала мне душу, вложила в ее любовь, расширила мое сердце и поселилась в нем навсегда. Калі Дзяржынскаму Эдмунду спомнілася 10 гадоў, потому што першую адукацыю ён падтрымаў хатнюю адукацыю, ну, зноў жа, як усё па канонах, як павінна сям'я жыць шляхецкая, да, дварянская. 10 гадоў ён паступае ў віленскую гімназію, вось гэта маёнтак Дзяржынскіх, да, вось віленская гімназія, якая была вельмі прэстыжным навучальнай установай у той час. Але у віленскай гімназіі былі вельмі жорсткія правілы. Дзяржынскі потым будзе іх называць дрэсіроўкай, і казаў, што прыгадваць гады навучання яму вельмі непрыемна.
Не было, так скажем, час вучобы Дзяржынскага ў віленскай гімназіі часам, так скажем, які б яго дысцыплінаваў. Наадварот, ён вельмі не хацеў падпарадкоўвацца гэтай сістэме адукацыі. Ну і трэба сказаць, што ў старэйшых класах віленскай гімназіі у Дзяржынскага праявілася такая рыса характару, ён любіў гуляць у карты. У яго былі картачныя даўгі, канешне, за гэта ён шмат атрымоўваў ад кіраўніцтва гімназіі. Бацька вельмі шмат часу праводзіў у тым, так скажам, каб выцягнуць сына з гэтага, плаціў яго картачныя даўгі, ну таму што вы ведаеце, да, картачны долг гэта долг гонару, ну і гэтак далей. І Дзяржынскі не любіў пра гэта прыгадваць, як і не любіў прыгадваць яго біёграфы, афіцыйнай біяграфіі. То есть, калі вы адчыніце біяграфію Дзяржынскага афіцыйную, пра гэта вы не прачытаеце. Цікава, што віленская гімназія наогул вельмі цікавая навчальная установа, таму што ў розныя часы, ну не так далёка адзін ад аднаго, у віленскай гімназіі вучыліся Сталыпін, Дзяржынскі і Пілсудскі. То есть, у прынцыпе, у іх была аднолькавая сістэма адукацыі, можа быць, нават засталіся частка настаўнікаў, якая іх вучыла. Ну і вось якія розныя лёсы: Сталыпін, Дзяржынскі і Пілсудскі. Дзяржынскі быў такім хлопцам, ну, па-рускі мы можам сказаць, сообразительны, аднак вельмі часта спрачаўся з настаўнікамі і вёў сябе, ну, як напісана ў афіцыйнай біяграфіі, не безукаризненно. І канфлікты былі, плюс яшчэ, так скажам, у старэйшых класах тое, чым ён займаўся, прыводзілі да таго, што яго некалькі разоў нават хацелі адлічыць з гімназіі без права аднаўлення. Але цікава, што асаблівых поспехаў Фелікс дабіўся ў засваенні закона Божьяга. У 6 класе гімназіі, яму 16 гадоў, ён нават падумваў, каб стаць святаром. Ну, калі б ён стаў святаром, то ён бы стаў каталіцкім святаром, таму што ён быў хрышчаны ў касцёле, ну, а мы з вамі ведаем, што для каталіцкага святара гэта цэлібат, гэта немагчымасць уступлення ў шлюб, ну і ўсё, што з гэтым звязана. Аднак маці і настаўнікі віленскай гімназіі, яны, так скажам, пераканалі юнага Фелікса, што не трэба паступаць у каталіцкую семінарыю, не трэба станавіцца святаром. Але, канешне, было б цікава, да, што гэта быў бы за такі цікавы ксёндз Фелікс, ну як ён быў там прыняў якое каталіцкае імя. Ну, Фелікс вырашыў не прысвячаць у канцы канцоў сваё жыццё Богу, а звярнуўся на, так скажем, рэвалюцыйны бок. І вось здараецца падзея, якая пераварочвае жыццё юнага Фелікса, гэта Крожская разня. Што гэта за падзея? Расійскія ўлады, якія змагаліся з каталіцтвам, заявілі аб закрыцці касцёла ў невялікім паселішчы Крожа ў Літве. Мясцовыя жыхары выступілі з пратэстам, а калі ў мястэчка прыбылі жандармы, то людзі зачыніліся ўнутры храма, ну, ўсё скончылася разнёй, такой вялікай разнёй. У адказ на тое, што яны зачыніліся, было прыслана карны атрад з 300 казакаў, якія проста, ну, вось вы бачыце на гэтай ілюстрацыі і з замежнага часопіса. У выніку гэтай разні загінула 9 чалавек, шмат хто быў паранены, частка нават, бачыце, ратавалася ў рэчцы. Ну і вось гэтая Кражская разня, яна, скажем, была такой шырока даволі вядомай падзеяй таго часу.
І юны Фелікс вырашае пайсці ў рэвалюцыю. У 1895 годзе Дзяржынскі паступае ў сацыял-дэмакратычную партыю Літвы. І ён верыць, што менавіта рэвалюцыйная сітуацыя, рэвалюцыйная ідэя апантала яго цалкам і верыў у то, што ўлада народа можа змяніць вось тое, што існуе на сённяшні момант, можна змяніць сітуацыю і аднавіць справядлівасць. Фелікс пачынае чытаць працы айчынных і замежных аўтараў, пранікацца вось гэтымі агітацыйнымі прызывамі і ўжо хутка сам ён знаходзіць аднадумцаў. Ён кідае гімназію, не давучыўшыся у гімназіі для таго, каб быць бліжэй да рабочага класу. І калі мы з вами прачытаем слоўнік, ёсць такі слоўнік «Гранат», які прысвечаны толькі дзеячам рэвалюцыйнага руху, то там так мы прочитаем с вами. Дзяржынскому удалось сделаться агитатором и проникнуть совершенно нетронутые массы на вечеринки, в кабаки, там, где собирались рабочие. Ну, ведаеце, ёсць яшчэ адна версія, чаму ўсё ж такі ён кінуў гімназію, яму спаўняецца 18 гадоў, картачныя далгі ўсё ж такі ёсць, і бацька, ён кажа, што ён больш не будзе пакрываць его долги, ему спаўняецца 18, ён совершенно паўналетні і сам ужо будзе вырашаць свой лёс. І за чарговы, так скажем, долг Дзяржынскі трапляе у эту турму за долги. І вось там, знаходзячыся ў камеры, ён знаёміцца з рэвалюцыянерамі партыі вось каралеўства польскага і Літвы сацыял-дэмакратычнай і вырашае, што вось у яго іх ідэі іх прываблівае, да, вось прывабліваюць гэтыя ідэі, і ён пачынае вельмі сур'ёзна вось чытаць потым гэтыя працы і становіцца ўжо прафесійным рэвалюцыянерам. Аднак мы с вами ведаем, што прафесійным рэвалюцыянерам ўсё ж такі заробак не плацяць. І для таго, каб займацца той же самай агітацыяй, хадзіць у гэтыя вечерынкі, кабакі, там, дзе збіраюцца рабочыя, ўсё ж такі трэба было мець якісьці грошы і за што жыць. І ён пачынаецца займацца рэпетытарствам. Пачынае займацца рэпетытарствам у заможных сем'ях. Атрымоўваецца гэта яго добра, ён нават смог адкласці пэўную колькасць грошай, якую потым і выкарыстоўвае на агітацыю сярод рабочых і сялян. Фелікс Дзяржынскі сам пачынае друкаваць лістоўкі, ён робіць такую друкарню на чардаке дома, ну і сам распаўсюджвае гэтыя пракламацыі. Ну і зразумела, што гэта дзейнасць незаконная, і, так скажем, паліцыя хутка выйдзе на яго след, таму што жандармерыя, вось гэтыя аддзелы, якія былі спецыяльна створаны, пра што мы ўжо казалі, яны даволі пільна сачылі за тым, што з'яўляецца новага на гэтых колах. І вось гэтая друкарня і вось гэтыя тэксты пракламацыі, самі пракламацыі, яны, скажем, былі ў доме яго сястры, таму што Фелікс жыў у доме сястры. І калі вось гэтая, так скажем, дзейнасць стала ўжо такой больш заўважнай, у 1897 годзе Фелікс прымае рашэнне, і гэта абсалютна правільнае рашэнне, з'ехаць ад сястры для таго, каб займацца ўжо гэтай дзейнасцю, не падстаўляючы сваіх родных. І ён разам з сваім аднадумцам здымае кватэру, і вось там ужо разгортваецца гэтая рэвалюцыйная дзейнасць. Ён будзе прыгадваць, што некалькі разоў агітацыйная праца завяршалась сутычкамі з праціўнікамі рэвалюцыі, і аднойчы гэта нават скончылася нажавым раненнем для Фелікса Дзяржынскага. Ну, чым большыя вынікі прыносіла яго дзейнасць, тым у большай небяспецы аказваўся сам Дзяржынскі.
Ну і, канешне, даволі хутка яго арыштавалі. Прайшло некалькі месяцаў пасля пераезда ад сястры, Фелікс апынуўся ў ковенскай турме. Наогул за 12 гадоў сваёй рэвалюцыйнай дзейнасці Фелікс Дзяржынскі будзе арыштаваны 6 разоў. І ёсць нават такое паданне, што ён быў першым, каму удалося збегчы з бутырскай турмы. Але гэта толькі паданне, легенда, да? То есть ён не збегаў з бутыркі, ён збегаў з ссылкі ў Сібіры. А вось з бутырскай турмы ён якраз будзе вызвалены ў час лютаўскай рэвалюцыі у Расіі. 6 разоў, да, расійскай турмы, умовы даволі сур'ёзныя, і гады гэтага зняволення прывялі да таго, што падарвалі здароўе Фелікса. Ён, скажем, захварэў на сухоту, это туберкулёз, і ў яго пачаліся даволі сур'ёзныя праблемы з сэрцам. Але гэта не спыняла яго, ну і, скажем, ён пачаў працаваць далей. У 1906 годзе ён, скажем, знаёміцца з Леніным, калі вось быў такі перапынак, калі ён быў на волі, і ён становіцца членам ЦК партыі. Будзе потым займацца ў Маскве арганізацыяй атрадаў чырвонай гвардыі, гэта ўжо ў верасні 1917 года. І перад гэтым яшчэ, да, вось будзе змагацца з прыхільнікамі часовага ўрада. І вось шмат чаго, так скажам, прынёс у гэтую барацьбу менавіта Фелікс Дзяржынскі. І пасля перамогі рэвалюцыі Фелікс Эдмундавіч Дзяржынскі апынецца ў вышшых эшалонах новай улады. І, ну, вы ведаеце, да, што імя Дзяржынскага звязваюць са стварэннем, ну, стварэннем ВЧК. Да? Ну, гэта зноў жа не зусім так, да? На чале вось гэтай спецслужбы Дзяржынскі стаў таму, што туды яго паставіў Ленін. Не Дзяржынскі быў стваральнікам, ініцыятарам, да? Яго проста партыя, ведаеце, памятаеце савецкі такой, партия сказала надо, да? Партия тебя поставила на это место и будет добр исполнять решение партии. Да, канешне, Дзяржынскі непасрэдна удзельнічаў у стварэнні самой сістэмы ВЧК, аднак ён дзейнічаў, як я ўжо сказала, па загаду партыі. Як пісаў сам Дзяржынскі, Всероссийская чрезвычайная комиссия появилась в тот момент, когда не оказалось органа, который бы взял на себя борьбу с контрреволюцией, саботажем и спекуляцией. І вось, ведаеце, менавіта тое, што ён быў звязаны з стварэннем ВЧК, прывядзе да таго, што з'явіцца даволі шмат гісторый пра Дзяржынскага як крывавага ката. Ну, канешне, Дзяржынскі удзельнічаў у чырвоным тэроры. Гэта да, тут ад гэтага не адымеш, але ён быў не адзін, хто удзельнічаў у гэтым чырвоным тэроры. Тым не менш, Дзяржынскі выяўляў ворагаў, людзей, якія былі здольны, на яго думку, пасеяць смуту і хваляванне ў маладой краіне. І Дзяржынскі казаў, што маладой краіне трэба даць час для таго, каб яна стала на ногі, таму трэба вось усе гэтыя элементы, якія выступаюць супраць, трэба знішчаць. І як прыгадвалі тыя людзі, хто жылі ў той час, Фелікс Эдмундович не раз лично участвовал в обысках, арестах, тщательнейшим образом изучал дела. Ну і Дзяржынскі, акрамя таго, даволі шмат быў на фронтах грамадзянскай вайны, і даволі сур'ёзна ВЧК баролася з бандытызмам. Не толькі з палітычным бандытызмам, але і з крымінальным бандытызмам, які падчас, так скажем, рэвалюцыі і вось гэтых крызісных з'яў у былой расійскай імперыі проста расцвёў. Да? Вось бандытызм гэта была вельмі велізарная праблема.
І мы ведаем яшчэ Фелікса Дзяржынскага як жалезны Фелікс. І гэта было звязана з ім, ну, ён яго атрымаў у 1918 годзе. І гэта звязана з тым, што на Фелікса Дзяржынскага ў 18 годзе, калі Саўнарком пераехаў у Маскву, на Дзяржынскага быў напад. У кабінет Дзяржынскага на Лубянкі, дзе размяшчалася ВЧК, аднойчы уляцела ручная граната. То есть праз акно хтосьці кінуў ручную гранату. Дзяржынскі імгненна сарыентаваўся і схаваўся ў жалезным сейфе. Такой сейф быў старарэжымны, нямецкі, такі вельмі сур'ёзны. І вось гэта выратавала Фелікса Дзяржынскага ад самого удара і вось у гэтай ударнай хвалі, да, якая вось ствараецца пасля разрыва гранаты. Ну і вось, так скажем, сейф жалезны і стойкасць Дзяржынскага, вось все супала, і таму ён, так скажем, Фелікс, жалезны Фелікс. Ну і трэба сказаць, што Фелікс гэта шчаслівы у перакладзе, да, і яго не проста так назвала мама у свой час. Вось яна хацела, каб сын быў шчаслівы. Мы, ведаеце, паколькі мы звязваем Дзяржынскага з пасадай кіраўніка ВЧК, мы забываем пра тое, што ён быў на гэтай пасадзе менш 4 гадоў. Потым ён стаў наркомам унутраных спраў, а потым наркомам шляхоў зносін. І ведаеце, калі ён стане наркомам шляхоў зносін, гэта 21 год, шмат хто з чыгуначнікам вельмі здзівіўся прызначэнню Дзяржынскага вось на гэта, таму што баяліся, што пачнуцца чысткі. Да, пачнуцца чысткі, ведаючы, чым займаўся ВЧК. Ну, а тут Дзяржынскі робіць вельмі цікавую рэч. Ён ставіць на кіруючыя пасады, у тым ліку, былых спецоў, так это называлася ў савецкія часы, калі на пасаду ставілі тых, хто працаваў пры царызме. І каго часам пасля кастрычніка 17 года будуць называць класавымі ворагамі. Что казаў сам Дзяржынскі. Главное, надо найти больших ответственных специалистов, невзирая на их политические взгляды, лишь бы они честно работали. Ну, вось такая реализация принципа кадры вырашаюць усё. Ведаеце, у лёсе Дзяржынскага была цікавая нелегальная поездка, як тады называліся, у цытадэль буржуазіі. І зрабіў яе Фелікс Дзяржынскі для таго, каб павідацца з сям'ёй і вывесці іх у савецкую Расію. І для таго, каб яго не апазналі, а ў яго была такая ўжо знешнасць, збародка яго такая пазнавальная, ён збрывае гэтую бародку. Гэта афіцыйная версія. Неафіцыйная версія пра тое, што гэта быў разгар грамадзянскай вайны і замежнай інтэрвенцыі. І па неафіцыйнай версіі Дзяржынскі ў Швейцарыю, дзе жыла у тым ліку яго сям'я, у той час ён павёз грошы. Вось павёз грошы для таго, каб размясціць іх на рахунках швейцарскіх банкаў. Ну, тым не менш, праўда ў тым, што ўрад кайзерскай Германіі і Швейцарыі добра ведалі, што, так скажем, глава ВЧК едзе да іх. Ну, ведаеце, сям'я ехала назад у даволі камфортным пломбіраваным вагоне. І, як казалі самі, так скажем, швейцарцы і немцы, што Феліксу трэба было апасацца не, скажем, арышту з боку Германіі ці Швейцарыі, а родных і сяброў
тых, хто быў расстраляны па, так скажем, загаду ВЧК. І у тым ліку гэта былі і афіцэры, і чыноўнікі, якія вось сталі ахвярамі ў час гэтага чырвонага тэрора. Ну і у Фелікса і Софіі, якая была ўражоная мушка, Ян быў сын, і гэты сын Ян нарадзіўся ў 1911 годзе у жаночым аддзяленні варшаўскай турмы, дзе адбывала пакаранне яго маці Соф'я. Таксама, як і Фелікс Дзяржынскі, яна была прафесійнай рэвалюцыянеркай. У 1812 годзе Соф'я з сынам пераязджаюць у Швейцарыю, ну і ўжо, так скажем, сям'я, скажем, аб'ядналася ўжо пасля кастрычніцкай рэвалюцыі. І вось мы бачым тут з вами Дзяржынскага жонкай і сынам Янам. Гэта ўжо 1924 год. Трэба сказаць, што Ян Феліксавіч пражыве такую ціхую і незаметнае жыццё. Ён не трапіць падчас сталінскіх рэпрэсій пад каток гэтых рэпрэсій, аднак, мы с вами ведаем, што самыя гучныя прозвішчы не былі ахоўнай граматай, калі настаў 1937 год. У 1936 годзе Ян Дзяржынскі скончыў военно-інжынерную акадэмію, працаваў інжынерам-канструктарам, а потым ён будзе працаваць у апараце исполкома Камінтэрна, а потым у апараце ЦК. Спачатку ВКПБ, а потым КПСС. І калі пры ўладзе ўжо будзе Хрушчоў, Яну Дзяржынскаму споўніцца 49 гадоў, калі ён памрэ ад сардэчнага прыступа. Вось так складзецца лёс. Даволі маладым яшчэ чалавекам памрэ вось Ян Феліксавіч Дзяржынскі. Калі мы вернемся да Дзяржынскага, то ён праявіў сябе як кіраўнік яшчэ пасля смерці Леніна. Таму што ўжо тады стала зразумела, што трэба праводзіць індустрыялізацыю, і крайне левыя бальшавікі, вось у партыі бальшавікоў, яны выступалі для таго, каб сабраць грошы на індустрыялізацыю, трэба абабраць да апошняй ніткі мужика. І тут Дзяржынскі казаў, што не, гэтага рабіць не трэба, таму што гэта быў перыяд, калі большасць насельніцтва ўжо савецкай Расіі жыло ў вёскі, і калі гэта зрабіць, гэта можа прывесці да вялікіх такіх хваляванняў, якія бачылі ў часы ваеннага камунізма, і вось гэтага разрыву саюза рабочых і сялян. Дзяржынскі выступае з такой яркай прамовай, кажа пра тым, што рабаўніцтва сялян стане катастрафічнай памылкай, і гэта ўсё зможа скончыцца вельмі-вельмі непрыемна. І час будзе ісці, і ўжо пры канцы жыцця, ўжо где-то 24-25 год, Фелікс Дзяржынскі пачынае разумець, што змагацца прыходзіцца не толькі з ворагамі, но і з тымі, хто яшчэ быў, так скажем, не так даўно сябрам па партыі. І ў 25-м годзе ў яго рэзка пагаршаецца здароўе, і так яно яго было не вельмі добрае, сухота і праблемы з сэрцам. І вось 20 чэрвеня 1926 года на пленуме ЦК, які быў прысвечаны савецкай эканоміке, Фелікс Эдмундавіч Дзяржынскі, ён ужо кіруе транспартнай сістэмай Савецкага Саюза, ён выступае з дакладам. І як прыгадваў Богумір Шмераль, гэта адзін з заснавальнікаў камуністычнай партыі Чэхаславакіі, Дзяржынскі ў той час выглядаў вельмі дрэнна. Вось паглядзіце, вось гэты фотаздымак 24 года, вось, бачыце, ўжо Дзяржынскі на самой справе выглядае не лепш.
На поверхностного наблюдателя он мог произвести впечатление крепкого, здорового человека, но для тех, которые особенно внимательно присматривались, не ускользнуло, что он часто и судорожно прижимал левую руку к сердцу. Час выступлення у Дзяржынскага здарыўся нервны зрыў. Феліксу Эдмундавічу дапамаглі сайсці з трыбуны, паклалі яго на канапу. Ён там крышачку паляжаў, яму стала лепш, і ён сказаў, што ён паедзе дадому. Ён дабраўся дадому, але прытомнасць ён згубіў ужо дома. І у той жа дзень, менавіта 20 ліпеня 1926 года, Фелікс Эдмундавіч Дзяржынскі памёр ад сардэчнага прыступа. У яго не вытрымала сэрца. Зноў жа паўтаруся, што здароўе і так было ў яго не вельмі добрае. І потым, як казалі, што ён яшчэ не вытрымаў здрадніцтва тых, хто яшчэ нядаўна думаў, што быў яго сябрам. Вось мы бачым з вамі пахаванне Фелікса Дзяржынскага на руках, бачыце, на такіх, не рушнікі, на такіх чырвоных палотнах, такіх ткані на руках несуць струну, і Калінін і Сталін, мы гэта бачым. І жонка, яна перажыла Фелікса на 42 гады. І крышачку пра Софію. 1905 год, ёй 23 гады. Софія Сігізмундаўна Мушкат, дачка варшаўскага бухгалтара, далучылася да партыі сацыял-дэмакратычнай партыі Каралеўства Польскага і Літвы. І потым гэтая частка стане ў 1906 годзе часткай РСДРП. І вось аднойчы на кватэры ў сяброўкі рэвалюцыянеркі яна пазнаёміцца з некім Юзефам, як ей сказалі, необычайно любимым руководителем польскіх рабочих. Да гэтага яны не бачыліся. І трэба сказаць, што пазнаёміліся яны ў 1906 годзе, а сапраўднае прозвішча вось гэтага Фелікса, шчаслівчыка, яна даведалася толькі ў 1909 годзе. Ён быў Юзеф, яна была чарна, таму што цёмныя былі валасы. І яны сталі, калі можна так сказаць, сустракацца, сталі парай толькі ў 1910 годзе, калі апынуліся ў Кракаве. Дзяўчыну ў той час ужо высылалі за мяжу, а Дзяржынскі трапіў у Еўропу, калі збег з сібірскай ссылкі. І тады ўжо Софья сказала, што на твары Дзяржынскага ўжо былі такія видовочные, скажем, перенесенное страдание в виде глубоких морщин. Юзеф предложил мне помочь ему привести в порядок архив партийных изданий. Я охотно согласилась. На следующий же день я отправилась на квартиру Юзефа, чтобы приступить к работе. Напише потым Софья у книге успамінаў в годы великих боев. Акрамя работы пара будзе вандраваць, так скажем, наваколле Кракова. І у час гэтых вандровак Дзяржынскі будзе расказваць дзяўчыне пра сваё жыццё. І жнівень 1910 года яны здзейснілі, як яна потым назаве, шлюбную вандроўку. Гэта пешая вылазка ў Татры, жнівень 1910 года, калі палітычныя саратнікі пераначуюць у домікі на акраіне Закапан. Ці было калісьці афіцыйнае падпісанне шлюбных дакументаў, невядома. Таму што дакладна невядома ні месца, ні даты вяселля Дзяржынскага. Вядома, што пасля таго, як, скажем, яны вярнуліся вось з Закапан у Кракаў, Софья пераехала на мяжу, на кватэру Дзяржынскага.
Соф'я Мушкат не была першым каханнем Дзяржынскага. Вядома, што захаваліся такія юнацкія, такія цікавыя лісты з прызнаннем кахання да ссыльнай Маргарыцы Мікалаевай. Шмат месца лісты займуць і ў адносінах з Соф'яй, таму што яны жылі не разам 8 гадоў. Такія вось былі перыпецыі. І вось, напрыклад, 28 лістапада 1910 года яны развіталіся на чыгуначным вакзале Кракава. Сына Якова яна народзіць у жаночай турме ў Варшаве. Ну і Дзяржынскі пісаў ей лісты, якія перадавалі, і ў гэтых лістах ён піша: «Неоднократно, когда я думаю о тебе, о ребенке, несмотря на все, вопреки всему, меня охватывает какая-то удивительная радость. И в душе что-то говорит мне, что наше солнце еще не зашло». Писал ён Софье 31 сакавіка 1911 года. Даволі такі прыгожы слог. І убачились яны ў 1918 годзе ў швейцарскім Берне. Мы бросились друг другу в объятия, и я не смогла удержаться от радостных слез, прыгадала Софья. І ў 1919 годзе яна разам з сынам пераехала ў Савецкую Расію. Ці можна назваць іх сямейнае жыццё паўнацэнным? Ну, я думаю, што ў якойсьці меры да. Нягледзячы на тое, што Дзяржынскі быў загружаны працай, ўсё ж такі ён адпачываў, да? І вось мы бачым гэты фотаздымак, які, так скажам, быў зроблены ў 24 годзе. Калі Дзяржынскага не стала, Соф'я Сігізмундавна працягвала жыць у Крамлі. Некаторы час яна працавала ў польскім бюро, а потым з 29 года стала навуковым супрацоўнікам і адказным рэдактарам Інстытута Маркса Энгельса Леніна. Соф'я Дзяржынская актыўна вела перапіску і вельмі часта сустракалася з піянерамі, з камсамольцамі і расказвала пра лёс Дзяржынскага. У 1937 годзе яна атрымала прызначэнне ў апарат ісполкома Камінтэрна, а ў 1946 годзе Соф'я выйдзе на пенсію. І Сталін дапамагаў сям'і Дзяржынскіх. Ён высока цаніў то, што зрабіў, так скажам, Дзяржынскі пры стварэнні сістэмы ВЧК. І Сталін клапаціўся аб удаве Дзяржынскага. Ну, напрыклад, у 1947 годзе ён выдзеліць Соф'і Дзяржынскай асабістага вадзіцеля і машыну «Пабеда». Ну і, напрыклад, у эпоху брэжнеўскага ўжо застоя Соф'я Дзяржынская лічылася самай сталай бальшавічкай, таму што яе партыйны стаж быў з 1905 года. Нягледзячы на такі сталы ўзрост, яна была даволі энергічная, вела такое энергічнае жыццё, прапагандавала на спадчыну Жалезнага Фелікса. Ну, наколькі яна была актыўна, ўжо такая была барышня сталага ўзросту. У 1963 годзе яна сустрэнецца з Юрыем Гагаріным і закончыць сваё жыццё Соф'я Дзяржынская ва ўзросце 85 гадоў. Гэта люты 1968 года. Вось, і да апошніх дзён яна была намеснікам старшыні цэнтральнага праўлення суполкі савецка-польскага сяброўства. Да? Памятаеце, былі такія общества савецка-польскай дружбы. Так вось яна была да апошняга, скажам, часу свайго жыцця намеснікам старшыні. Памерла яна ва ўзросце 85 гадоў. Прожила яна, так скажем, доўга. Што з сынам Янам? Ян Дзяржынскі, ён, бачыце, памёр у 1960 годзе, маці яго перажыве на 8 гадоў. І Ян Дзяржынскі будзе жанаты на Лідзіі Ліхавай. Вось, і яго старэйшы сын
яго назавуць Феліксам. Нарадзіцца гэты, прабачце, сын у 1937 годзе і стане такім даволі вядомым навукоўцам-біолагам. Памрэ ён у 2015 годзе, бачыце, вось тут яго пліта, то есть яны все пахаваны у адной магіле. Малодшы, ну, вось у Фелікса Яновича Дзяржынскага было двое дзяцей, сын Кірыл, ён таксама стаў навукоўцам-біолагам, а дочка Вольга выбрала творчую прафесію, стала дырыжорам і канцэнтрмейстарам. І яны вядуць вельмі закрыты лад жыцця, не трапляюцца ні ў прэсе, ну, не публічныя, так скажам, людзі. Ну і зноў жа кажу, напрыклад, малодшы ўнук Фёдор Янович нарадзіўся ў 47 годзе і жывы на сённяшні момант, аднак, ну, пра яго таксама мала што вядома, да? Ну, вось, так скажам, што звязана з Феліксам Эдмундавічам Дзяржынскім. Ён звязаны з нашай тэрыторыяй сваім паходжаннем, да? А вось іншы чалавек, які быў звязаны з лютаўскай рэвалюцыяй, але не звязаны з нашай тэрыторыяй, але стварыў нам міліцыю, да? Гэта, прабачце, калі ласка, гэта Міхаіл Фрунзе. Міхаіл Фрунзе, які нарадзіўся у горадзе, так скажам, які мы сёння ведаем як Бішкек. Нарадзіўся ён 21 студзеня 1885 года у горадзе Бішкек. Да, ці, так скажам, сёння мы ведаем як, скажам, сучасны Бішкек, у сям'і ваеннага фельчара Васілія Фрунзе, які быў па нацыянальнасці малдаванін, і маці Мавра Ефімаўна была руская і паходзіла са дваранскага рода. Дзяцінства Міхаіла Фрунзе пройдзе ў горадзе Верны. Зараз гэта Алма-Ата. І, ведаеце, вельмі цікава, да? Вось, казалось бы, такая далёкая ад нас тэрыторыя. А як можа быць звязана ўсё аднойчы? Як усе дзеці ваеннага фельчара Васілія Міхайловича Фрунзе, які памрэ, калі Фрунзе будзе вельмі яшчэ маладым, ён памрэ ў 1897 годзе. Пасля смерці бацькі дзеці застануцца з мацію, вось, Маврай Ефімаўнай, і пераедуць у Верны, да? Вось гэта Алма-Ата. І як усе дзеці, гэта брат і 3 сястры, гэта значыць у іх было 3 + 2 = 5 дзяцей. Яны паступілі ў гімназію і ўсе ў гэтай гімназіі давучыліся да канца. І як прыгадвае Юлія Курганова, гэта стрыечная сестра Фрунзе, семья Фрунзе была очень дружной. Все дети учились отлично, хотя жилось тяжело. Средства для существования нужно было добывать самим с ранних лет. Несмотря на это, из 5 детей 4 окончили гимназию с золотой медалью. Все они поехали в центральные города России учиться в высшие учебные заведения. Про природную адоранасць Міхаіла прыгадвае і старэйшы брат Міхаіла Фрунзе Канстанцін. Брат Канстанцін стане врачом, ён будзе вучыцца ў Казанскім універсітэце і будзе потым тым чалавекам, які будзе ўзначальваць судова-медыцынскую экспертызу Таджикскай ССР. Так вось, што кажа брат. Читать Миша выучился рано, в возрасте около 5 лет. К 7 годам Миша уже читал на церковно-славянском языке, которому научила нас бабушка. В том же возрасте он познакомился с латинским алфавитом.
Так што ў гімназіі, у якую паступіў Фрунзе вслед за братам, Міхаіл не толькі вучыўся, но і шмат займаўся рэпетытарствам для таго, каб мець грошы дапамагаць маме. В старших классах он уже не искал себе уроков, а его искали и перебивали друг у друга с предложениями уроков. Сам он учился прекрасно и закончил гимназию с золотой медалью. Ведаеце, пра Фрунзе гімназіста ёсць што прыгадаць. Пры прыканчанні 7 класа ён з 4 сябрамі Паярковым, Івановым, Арановічам і Новакам і адным в'ючным аслом здзейснілі такую доўгую экскурсію па роднаму краю. Куды яны дашлі? Яны праехалі каля 3000 вёрст праз 10 цінчанскіх перавалаў, ад Вернага праз Іксыкуль, цэнтральны Цяньшань, Нарынь да Ферганы і назад. І яны збіралі калекцыю. Яны сабралі каля 3000 насекомых і 1500 гербарных лісточкаў. І яны сабралі гэты гербарый і направілі не куды-небудзь, а адправілі самому Семёнову Цяньшанскаму. І ведаеце, тут трэба сказаць, такую выказаць павагу Цяньшанскаму, таму што знакаміты даследчык Цяньшаня і адны з верхоўных саноўнікаў імперыі таго часу, Семёнаў Цяньшанскі, адказаў на ліст, яны даслалі яму гэты гербарый, ён ім адказаў, сказаў, што якія ведь цудоўныя гімназісты і пажадаў ім поспеху на гэтым іх попрышчы. І надо сказаць, што адзін з 4 гэта Паяркоў стаў навукоўцам, а ўсе астатнія як-то нет. І цікава, што у 1903 годзе Фрунзе, еще гимназист, и он пишет: «Вот где охота-то, дичь и гибель. Видал много волков, кабанов и всяких козлов. Вообще я очень доволен тем, как я провел каникулы». Трэба сказать, что сам Фрунзе у гэтай вандроўкі сабраў 700 відаў раслін і 1500 экземпляраў. Прычым 300 экземпляраў раней не былі вядомыя. І гербарыі, які збіраў сам асабіста Фрунзе, на сённяшні момант знаходзяцца у Петербурзе у ботанічным інстытуце Камарова пад нумарам 37. І, канешне, усе, хто быў, скажем, з родных, яны бачылі, што чалавек адораны. Ён на самой справе быў адораным. Ён любіў вучыцца, ён скончыў гімназію залатым медалём. У тыя часы гэта было зрабіць даволі, скажем, сур'ёзна. Трэба было працаваць, трэба было вучыцца, гэта было вельмі непроста. Аднак юнага Фрунзе, яго пакліче рэвалюцыя. Яшчэ крышачку пра Фрунзе. Ён пеў у хоры, гуляў шахматы. І ён потым запіша себе в дзённіку: «Сборная наших шкаляров, в которую я входил, легендарно накостыляла ташкенцам». Было тое, што было яшчэ ў гэтай верненскай гімназіі. Верненская гімназія была рассаднікам рэвалюцыйных падзей. І чалавекам, які значна паўплываў на тое, які шлях выберэ гімназіст, гэта быў удзельнік парыжскай камуны Поль Базіль Гурдэ, які там знаходзіўся ў той час у ссылке. І вось на гэтай ноце я вам раскажу крышачку і пра Поля Базіля Гурдэ. І яшчэ быў такі чалавек, гэта польскія ссыльныя,
якія былі ў той час, а таксама перадавыя настаўнікі, як настаўнік гімназіі Вернага, славеснік страцілатаў. Да? Вось, ну, і менавіта гімназія сфарміравала рэвалюцыйны рух і дух вось гэтага юнага, скажем, Михаіла Фрунзе. Акрамя ведаў фундаментальных дастаткова на ўзроўні гімназіі, ён яшчэ ў гімназіі атрымаў вось гэтую сваю рэвалюцыйнасць. Ну і ў 1904 годзе ён скончыць гімназію. Але вось пра Поля Базіль-Гурдэ, гэта вельмі цікавая асоба, вось мы тут яго бачым, я вам хачу ўсё ж такі крышачку расказаць у наступны раз. Да. Жадаю вам здароўя, беражыце сябе і сустрэнемся праз 2 тыдні.